How are you? Cześć wszystkim. Jestem Сергеем Петрухиным и dzisiaj my порозмаўляем об міграцыі. Іміграцыя рэч складаная, і калі бежыш ад лукашэнкаўскага канцлагеру ў адных тапцях пагатоў. Так што я не ў захапленні ад іміграцыі і вельмі спадзяюся, што Украіна пераможа, і гэта станоўчым чынам вырашыць лёс Беларусі і мой у тым ліку. Або бандыт Лукашенка уцягне Беларусь у вайну, і наступствы гэтага таксама станоўча вырашаць лёс Беларусі і у тым ліку мой. Або на тэрыторыі еўразвяза будуць створаны беларускія легіёны. Нешта мне падказвае, што развязка ўжо блізка, але, на жаль, не сёння. І таму я вымушаны, як і іншыя, хто збег ад Лукашенка, інтэграваць у новую супольнасць. Раю адразу вучыць мову. У маім выпадку гэта польская, так што мне ў нейкім сэнсе пашчасціла. Авалодаць польскай значна прасцей, чым, напрыклад, гішпанскай ці ангельскай. Я ўжо не кажу пра літоўскую. Гэта, на мой погляд, самая складаная мова, якая ёсць у свеце. Але носьбіты мовы з задавальненнем вам дапамогуць, калі вы будзеце звяртацца да іх на іх мове. Жаданне размаўляць на мове мясцовых прымаецца вельмі файна і сведчыць аб жаданні чалавека ўмантавацца ў дадзеную супольнасць, да і наогул паўсюду прывічаецца. Але чужая краіна гэта чужая, і гэтую краіну, яе лад жыцця трэба вывучаць, каб не выдаваць лішнія грошы ды ашчаджаць іх па магчымасці. Я нешта для вас падрыхтаваў, і, магчыма, мае парады вам дапамогуць. Аднойчы у мяне наўпрост разваліліся акуляры. Курва! Не вельмі прыемная сітуацыя, я пайшоў да акуліста. Агляд лекара каштуе 150 злотых, шкло 450 злотых, аправа 350 злотых, у выніку 950 злотых. Добра, што ў мяне была магчымасць скарыстацца праграмай лекавання ад BuyHelp. А калі б не было фундацыя, што б я рабіў? Але выйсце ёсць. Ёсць у Польшы такія крамы Росман, дзе прадаюцца акуляры з дыоптрыямі. Я даведаўся аб гэтым выпадкова, проста наведваючы крамы. І раней я быў упэўнены, што ў Польшы ўсё выдаецца толькі па рэцэптах лекара. Я думаў, што акуляры таксама. Вось, напрыклад, аднойчы я хацеў набыць мачыгонку на кшталт гідрахлортыазіда. Это капеечны прэпарат у Беларусі, адпускаецца ў любых колькасцях. Але ў Польшы не, без рэцэпту лекара не далі. Сказалі, вось, купі сябе чаёк мачагонны. У Росмане я, калі ўбачыў, набыў сябе акуляры за 30 злотых. І вось тыя файныя я адклаў у бок і нашу зараз вось гэты файныя. Але ў Росмане ёсць і таннейшыя, і даражэйшыя. Але ёсць яшчэ ў Польшы чыста кітайскія крамы. І там гэтыя акуляры з дыоптрыямі яшчэ танней. Вось так, всё вельмі проста, але, канешне, гэта трэба знаць, і тады будзе лягчэй. І я б, напрыклад, так не хваляваўся за гэтыя акуляры, як я хваляваўся. А зараз для аматараў парфюма, для сібарытаў, для прыхільнікаў парфюма Азарахром. Гэты олдскул у Польшы мае нюансы. У парфюмных крамах 100 грамаў каштуе 350-380 злотых. У Берасці, калі я павяртаўся з зоны, я ввогуле не знайшоў Азарахрома, не ведаю чаму. А ў Росмане абсалютна ідэнтычны, такі ж самы Азарахром каштуе 270 злотых, на 100 злотых танней. Як вам лайфхак? Тым больш, што ў гандлёвых цэнтрах яны могуць быць на розных паверхах. Росман
і парфюмная крама. Я набыў сабе 50-грамовы батл за 140 злотых і Азара Легенда 125 грамулек за 160. Ну, так мне пашчасціла. Трапна патрапіць, прабачце за тавталогію, але і 250 злотых для такога аб'ёма 125 таксама добры кошт. І зараз з такой колькасцю Азары Хром Легенда я не баюсь сустракаць старасць. У Росмане прадаецца яшчэ адно 100% супадзенне, гэта туалетная вада Хуго. У спецыялізаванай краме 75 мл каштуе 360 злотых, а у Росмане такі ж флян 240. Адчуваеце розніцу 120 злотых? Гэта нармалёвая такая затарашка ў бядронцы, чыім адэптам я з'яўляюся. Ну, спадзяюся, спадары-мігранты, гэта інфа для вас будзе карысная, і вы напішыце мне ў каментах «Дзякуй вам, дядька Сяржук». Ну, а я буду старацца і надалей быць вам карысным. Ну, а на сёння па лайфхакам усё. Я хочу толькі нагадаць, што роўна 4 гады таму назад лукашысцкая хунта арыштавала лідара беларускага пратэста Сергея Ціхановскага. І ён дагэтуль знаходзіцца ў лукашэнкаўскіх застенках па сфабрыкаванай крымінальнай справе. Так, Ціхановскі, той чалавек, который прымусіў Лукашэнку і яго мусарское атачэнне ў літаральным сэнсе наваліць у майтке. Сергей, мы памятаем цябе. Мы памятаем цябе, мы памятаем іншых, тых, каго сёння рэжым злачынцы Лукашенка катуе ў турмах за нашу і вашу свабоду. Мы памятаем усё, што вы, псы, зрабілі з намі, і нічога вам не даруем. Мы вернемся. Так, я не ведаю калі, але мы вернемся. Вы толькі дажывіце, калі ласка, да гэтага. Калі ласка. Bam! Nighty night. Winner by knockout assassin. So just the way he threw it up here tonight, what a monumental moment. Разбури, турниры, бранишь